Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Беларусаў масава выклікаюць на прафілактычныя размовы перад выбарамі. Пра гэта са спасылкай на свае крыніцы паведамляе выданне «Наша Ніва». Паводле выдання, гэтак званыя прафілактычныя мерапрыемствы адбываюцца на амаль усіх дзяржаўных прадпрыемствах і установах краіны. Таксама на гутаркі запрашаюць у аддзяленні міліцыі і дэканата універсітэтаў. Падставай для гэтага можа быць затрыманне паводле палітычнага артыкулу ў мінулым. Як адзначаюць суразмоўцы нашай Нівы, мерапрыемствы часта маюць фармальны характар. Пры гэтым некаторыя сілавікі аказваюць псіхалагічны ціск на тых, з кім размаўляюць. Мяне, немаладую, не чапалі. Мой саромеўся на мяне вочы падняць, а побач іншы так крычаў на дзяўчынку, што яна плакала. Таксама паводле праваабаронцаў беларусаў прымушаюць падпісваць дакумент, у якім папярэджваюць пра крымінальную адказнасць за экстрэміскую дзейнасць. Не толькі тушыць пажары, але і назіраць за беларусамі падчас гэтак званых выбараў. 5000 працаўнікоў МНС будуць дзяжурыць на выбарчых участках 26 студзеня. Летась ратаўніку ўзброілі на загад Лукашэнкі, які яшчэ ў 2022 годзе заявіў, што работнікі МНС мусяць стаць часткай сілавога блоку краіны. Таксама ратаўнікі ўдзельнічаюць у супольных трэнаваннях з КДБ і МУС. Адзначаецца, што з 20 студзеня ведамства пераходзяць на ўзмоцнены варыянт нясення службы. Ім будуць садзейнічаць добраахвотныя дружыны, ветэраны органаў унутраных справаў і курсанты. Усе выбарчыя ўчасткі возьмуць пад бесперапынную ахову. Паводле прэс-службы МУС цяпер іх абследавалі, абсталявалі відэакамерамі і трывожнымі кнопкамі. Дзеці-сіроты ў Беларусі не атрымліваюць дастатковага фінансавання ад дзяржавы. Гэта выявіла Генпракуратура падчас праверкі дзіцячых дамоў па ўсёй краіне. На 2023 год у краіне пражывала крыху больш за 19 000 дзяцей-сірот. На кожнага з іх урад мусіць вылучаць 320-330 рублёў штогод у залежнасці ад узросту. Аднак, як паведамляе Генпракуратура, у правераных установах гэтыя сумы значна заніжалі. Напрыклад, у Клічаўскім раёне спецшколе-інтэрнату на патрэбы дзяцей мясцовыя ўлады замест амаль 10 000 рублёў вылучылі ўсяго 637 рублі. Куды пайшлі астатнія грошы, у ведамстве не патлумачылі. Каб закрыць базавыя патрэбы выхаванцаў, адміністрацыя установы мусіла звярнуцца да спонсораў. У Магілёве 11гадовы хлопчык атрымаў кантузію вока. І ўсё праз эксперымент з сацыяльных сетак. Як паведамляе прэс-служба МУС, школьнік зладзіў выбуховы эксперымент, узяўшы рэцэпт з сацыяльных сетак. Інгрэдыенты, якія выкарыстоўвае хлопчык, не называюць, але адзначаюць, што ён засыпаў іх у пластыкавую бутэльку з газіроўкай. Менавіта гэтая ёмкасць і выбухнула ў руках малога. Вадкасць трапіла ў твар і траўмавала вока. Паведамляецца, што хлопчык атрымаў неабходную медычную дапамогу, а бутэльку з рэшткамі вадкасці адправілі на экспертызу. У Беларусі скарачаецца колькасць рымска-каталіцкіх парафіяў. Не ўсе з іх праходзяць перарэгістрацыю, паведамляе рэсурс «Католік Лайф». Гэтак у краіне засталося менш за 500 супольнасцяў рымска-каталіцкай царквы. На Віцебшчыне за мінулы год паводле звестак аблвыканкаму перасталі існаваць 9 парафіяў. Яшчэ па адной закрыліся ў Гомельскай і Менскай вобласцях. З іншых рэгіёнаў, як адзначае выданне, свежых звестак пакуль няма. Пры гэтым скарачаецца і колькасць праваслаўных прыходаў. Толькі ў Віцебскай вобласці іх стала меней адразу на 20 супольнасцяў. Летась у Беларусі пачалі перарэгістрацыю рэлігійных арганізацыяў. Згодна з ёй, для працягу далейшай дзейнасці парафіі неабходна як мінімум 20 дарослых асобаў, якія адказваюць за прыход. Сярод іх паводле новага закону не павінны быць людзі, датычныя да гэтак званай экстрэмісцкай ці тэрарыстычнай дзейнасці. За апошнія 1,5 года 7 беларусаў Грузіі скончылі жыццё самагубствам. Такія звесткі прыводзіць Міністэрства замежных справаў краіны. 4 трагічныя выпадкі адбыліся ў 2023 годзе, яшчэ 3 зафіксавалі ў першай палове 2024. Самай старой самагубцы было 80 гадоў, самаму маладому 27. Яшчэ адна 25гадовая жанчына спрабавала скончыць жыццё самагубствам, аднак засталася жывая. А прычынах, з якіх беларусы наважыліся пайсці на такі крок, ведамства не паведамляе. Нашы суайчыннікі сталі масава эміграваць у Грузію пасля 2022 года. У гэтай краіне яны стыкаюцца з рознымі абмежаваннямі. Так палітычным актывістам сярод іншага складана атрымаць статус уцекача і візавыя дакументы ў выпадку пратэрмінаванага пашпарта. Беларуская тэнісістка Арына Сабаленка прайшла ў 1/8 фіналу Australian Open. Тэнісістка абыграла датчанку Клару Таўсан з лікам 7-6, 6-4. У наступным матчы Сабаленка сустрэнецца з расіянкай Мірай Андрэевай. Цяпер беларуска дзейная чэмпіёнка турніру. Летась яна перамагла кітаянку Джэн Ціньвень. Сёлетняя пераможца Australian Open атрымае прызавы фонд у памеры амаль 60 мільёнаў.
На гэтым я з вами развітваюся. Заахвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. А таксама чытаць Белсат у Тэлеграм, QR-код на вашых экранах. Усяго вам добрага і да сустрэчы.